Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце і на канале YouTube. Міністэрства інфармацыі прапанавала свой метад ідэнтыфікацыі каментатараў на форумах. Зараз вы не зможаце нічога пракаментаваць, перш чым не зарэгіструецесь, не атрымаеце нейкую ідэнтыфікацыю праз свой нумар тэлефона. Пра тое, як гэта ўсё адаб'ецца і на форумах, і на нашых СМІ, увогуле на свабодзе, можа быць, прэсы, мы сёння пагаворым з генеральным дырэктарам Тутбай Медыа Людмілай Чэкінай і медыаэкспертам Паўлюком Быковскім. Добрый дзень, шановнае спадарства. Вітаю вас. Добрый дзень. Спадарня Людміла, давайте, можа быць, пачнем з вас, жанчын наперад, як кажуць. Калі толькі прымаліся праўкі ў новы закон аб СМІ, ці, скажем, новы закон аб СМІ прымаўся, вы такую добрую характарыстыку гэтаму закону далі. Вы сказалі яго драконаўскі закон, але ў гэтага дракона такія наманікюраныя пазногці. Зараз, калі чытаць вось гэтую прапанову Міністэрства інфармацыі, гэты праект пастановы Саўміна, вот як бы вы ее охарактеризовали? Наверное, мое мнение остается прежним, потому что, по большому счету, если проявить фантазию, можно было бы ожидать еще и худшего. Мы привыкли к очень жестким решениям, и это решение, по большому счету, ну, наверное, ожидаемое, хотя и неприятное для владельцев интернет-ресурсов, особенно тех интернет-ресурсов, которые предполагают живую дискуссию, медиа, средств массовой коммуникации в прямом смысле этого слова. И да, их можно назвать драконовскими, но отчасти, может быть, в связи с тем, что мы всегда ожидаем худшего, и в данном контексте где-то, наверное, те меры, которые были приняты, они являются, может быть, компромиссными. То есть неприятными и для комментаторов, и для владельцев интернет-ресурсов, но по большому счету при определенных условиях, если некоторые там внутренние противоречия предлагаемого проекта будут устранены, все-таки выполнимыми. Паўлюк, учора я размаўляў з заснавальнікам Тутбая, спадаром Зісерам. Ён таксама даволі негатыўна выказваўся пра гэтую пастанову, але між іншым так заўважым. З другога боку, можа быць, будуць менш на форумах пісаць розных гнюснасцей ды гадасцяў. Як вы лічыце, ўсё ж такі дапаможа вот гэтая прапанова, такая ідэнтыфікацыя пазбавіцца ад дрэнных, ну ці непрыемных, там, ці, скажем, с мацюкамі, ці яшчэ што-небудзь каментароў на форумах? Не абавязкова менавіта мацюкі і таму падобнае знікне з форумаў, бо гэта будзе залежаць ад таго, ці будуць караць тых людзей, якія гэта будуць рабіць. Іншае пытанне, што хутчэй за ўсё шмат хто будзе думаць перад тым, як рэгістравацца, калі трэба ўводзіць свой нумар тэлефона. Тут ёсць высокая верагоднасць, што сапраўды вот з форумаў, якія ёсць у Беларусі, гэта можа перамясціцца на абмеркаванне ў сацыяльныя сеткі, і там уже іншае заканадаўства і іншае ўспрыняцце той ролі, якую ты адыгрываеш там. Гэта важны момант. Ну, а яшчэ я бы хацеў сказаць, што ў прынцыпе трэба яшчэ памятаць пра важную каштоўнасць, якую мы губляем з увядзеннем гэтай нормы і патрабавання закона, то што зараз немагчымыя ананімныя каментары ў поўным сэнсе гэтага слова. Прычым ананімнасць як каштоўнасць свабоды слова прысутнічае ў заканадаўстве, напрыклад, Злучаных Штатаў Амерыкі, і ў пастановах Рады Еўропы, Савета Еўропы это дастаткова важная рэч. Бо калі чалавек ідзе супраць большасці, яму вельмі складана выказаць сваё меркаванне. І у сітуацыі, калі ён не можа это зрабіць ананімна, яму будзе это зрабіць даволі складана. Спадарня Людміла, але я так разумею, што ў любым выпадку, калі ідзе нейкі каментар на форум, які парушае заканадаўства, які там вот да распальвання там нейкай варажнечы, ці там сапраўды нейкія проста мацюкі, ці што-небудзь, ёсць такая прэдмадэрацыя, і яго проста не выстаўляюць, не публікуюць.
Не всегда это так. На некоторых ресурсах есть предмодерация, но это, наверное, скорее исключение, чем правило. На ресурсах, где очень большое количество комментариев, например, на TalksBy, в качестве примера приведем, введение премодерации, наверное, невозможно технически при таком количестве комментариев. Был эксперимент, когда вводилась предмодерация, вот, в частности, на наших тутбаевских форумах. Это при количестве комментариев несколько десятков тысяч в сутки, то есть сейчас около 20 тысяч комментариев на TalksBy, наверное, вызывает, ну, точнее, не наверное, это уже экспериментально проверено, вызывает разницу между временем оставления комментариев и появления его непосредственно на форуме около 15-20 минут. То есть технически это настолько дорого содержать такую многочисленную команду модераторов, причем людей этих трудно найти, это нужны люди с железными нервами и очень морально устойчивые, выносливые. И, естественно, это ломает живую беседу, дискуссию, никто не будет ждать 20 минут, пока его комментарий, ответ, допустим, на какой-то предыдущий комментарий появится на форуме. Поэтому, конечно, да, теоретически можно сказать, что можно ввести премодерацию, но это очень дорого, очень сложно, требует большого штата, и на крупных площадках фактически, наверное, это совершенно нерентабельно и очень сложно финансово и технически. Поэтому существует модерация, несомненно, модерация последующая, несколько минут, как правило, комментарий какой-то неприятный, возможно, даже нарушающий правила форума или законодательства, он все равно провисит, потом он будет удален с большой долей вероятности. Паўлюк, вы сказали про тое, што вот, скажем, прынцып ананімнасці, які ёсць у Амерыцы. Не трэба шмат у якіх краінах Еўропы атрымліваць такую ж ідэнтыфікацыю праз нумар твайго тэлефона. Тым не менш, і ў нас, і там вельмі лёгка і без такой ідэнтыфікацыі адпаведныя службы знаходзяць людзей, якія парушаюць заканадаўства ў інтэрнэце, пішучы нейкія такія каментарыі. Вот сапраўды, ці з пункту гледжання гэтага ёсць патрэба ў такім вот метадзе, які прапанаваў Мінінфарм? Ну, спецыялісты, напэўна, будуць казаць, што ім все гэта патрэбна, але практыка паказвае, што дагэтуль знаходзілі, калі было патрэбна. Таму я думаю, што гэта перабольшанае патрабаванне з боку праваахоўных органаў. Я, акрамя таго, хочу сказаць, што прапанаваная мера з смс-камі не з'яўляецца настолькі эфектыўнай. У 2010 годзе, калі былі пратэсты на плошчы Незалежнасці, шмат каго выклікалі на размовы, бо іх тэлефон знаходзіўся в соце, якая была каля дома ўрада. Вось на мяне зарэгістраваны каля 5 сімак членаў маёй сям'і. Калі паглядзець на вот тую сітуацыю, то атрымалася, што я знаходзіўся адразу ў некалькіх месцах, і мяне не выклікалі на размову, бо не маглі зразумець, напэўна, як да гэтага ўсяго ставіцца. Я думаю, што з ідэнтыфікацыяй каментатараў будзе і такая праблема. Акрамя таго, ёсць карпаратыўныя сімкі, акрамя таго, ёсць людзі, якія набываюць сімку, выкідаюць сімку, губляюць цікавасць да тарыфаў аднаго правайдера, пераходзяць да іншага правайдера. Гэта бок адзін справы, цяжка будзе зразумець, каго мы ідэнтыфікуем з дапамогай гэтых смс-ак. З другого боку, ёсць яшчэ пытанне пра абарону маіх правоў як карыстальніка. Ну вот зараз будзе прымацца закон аб абароне персанальных дадзеных, які шмат у чым спісаны, ну, прынамсі так, як зараз з'яўляецца, з еўрапейскіх нормаў, і там ёсць патрабаванне, каб я як карыстальнік, як грамадзянін мог запытвацца, з якой мэтай захоўваюцца мае дадзеныя, калі яны перастануць захоўвацца, ну і гэтак далей, і ці мае доступ да гэтых дадзеных хтосьці. Усё гэтае патрабаванне уводзіць да рэдакцыі, да сайтаў шмат дадатковых рэчаў трэба зрабіць. І гэта ёсць адзін бок камерцыйны, праграмнае забеспячэнне каштуе грошаў, захаванне невядома, наколькі это ўсё павінна захоўвацца, але яшчэ бараніць гэтыя дадзеныя трэба і вырашыць маё пытанне як карыстальніка. Вось я у 5 гадоў назад зрабіў каментар, мои дадзеныя будуць захоўвацца,
я, может быть, не хочу, каб гэтыя дадзеныя захоўваліся, як это будзе сітуацыя вырашацца. Все гэта трэба яшчэ прадумаць. Я думаю, што у юрыстаў будзе шмат пытанняў, шмат прапановаў, але тэрмін, які прызначаны для абмеркавання, вельмі кароткі і не вельмі зразумела, ці увогуле гатовыя пачуць гэтыя каментары. Я спадзяюся, што дарэчы, калі было абмеркаванне, грамадскае абмеркаванне правак у закон аб СМІ ці прыняцця новага закона аб СМІ, і вы, спадарыня Людміла, былі там на гэтым абмеркаванні запрошаны прадстаўнікі і бажа і іншых структураў. Зараз вот на абмеркаванне гэтай пастановы, праекта пастановы вас запрашалі? Вот непосредственно этот текст, да, мы не видели, мы не обсуждали, мы не приглашались на рабочую группу. В то же время я не могу сказать, что совсем не выслушивали наше предложение, потому что как раз вот в рамках той рабочей группы, которая была при обсуждении проекта о СМИ, мы затрагивали этот вопрос в том числе. И более того, мы потом от себя лично посылали в Мининформ то видение, которое мы имели на тот момент. Да, но это было видение на тот момент по тем предложениям, которые были озвучены устно на тот момент. То есть я не могу сказать, что совсем нас не слышат и не запрашивают наше мнение, но пока вот действительно мы имеем то, что имеем. Вот этот проект, который уже, наверное, имеет значительную степень готовности, и если будет корректироваться, то незначительно, на его обсуждение дали только 3 дня, а вопросы к нему есть. И в том числе чисто юридически. С ваших слов я разумею так, что хутчэй за ўсё, вот як ён ёсць, этот проект закона, так его и примут. Возможно, какие-то мелкие правки будут внесены. Я, например, как юрист по профессии, вижу там внутреннее противоречие. В том числе, например, пункт 6 предполагает, что достаточно большой объем данных владелец интернет-ресурсов вправе собирать, причем данные явно избыточные, например, место рождения, какое отношение имеет к информации, размещаемой на форуме. Значит, а далее идет речь о том, что он обязан данные, перечисленные в пункте 6, хранить, и обязан предоставлять их по запросу государственных органов. И имея достаточно большую практику, можно предположить, что государственные органы, контролирующие органы, перечисленные в пункте 10, пункте 11, они начнут требовать от владельцев сайтов, чтобы эти данные были, хотя их сбор – это право, а не обязанность владельца сайта. И, скорее всего, большинство владельцев сайта ограничится только минимальной информацией. То есть, если положено делать идентификацию по номеру телефона, то будет сохраняться информация о номере телефона владельца определенного аккаунта. А фамилия, имя, отчество, пол, дата рождения. Техничные данные. Да, совершенно. Вот Павлюк абсолютно прав. Самая большая проблема, что там требуется, не требуется, а говорится о том, что владелец вправе сохранять информацию о MAC-адресе и внешнем и внутреннем IP, в то время как MAC-адрес и внутренний IP видит только интернет-провайдер. Владелец сайта не имеет этой информации и технически не может ее получить. Поэтому мы очень боимся, что это будет истолковано на практике как обязанность, а не право владельца сайта, и что вся эта информация потом может быть истребована, а ее просто нет. И глупо ее собирать, потому что подтвердить смс-кой, допустим, я могу предположить, что люди, которые любят оставлять комментарии на форумах, да, значительный отток будет, да, будет, как Павлюк правильно сказал, значительный отток аудитории именно на другие российские, возможно, сайты, возможно, соцсети и так далее. Но какое-то количество пользователей все-таки останется. И если для человека подтвердить свою личность смс-кой, это 1 минута, и не так уж травмирующе, но заполнять анкету из 18 пунктов Наўрад ці хто будзе. Да. Мы перарываемся на невялічкую паузу. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. У мяне ў гасцях медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі і генеральны дырэктар Тутбай Медиа Людмила Чекіна. Зміцер Лукашук з вами. Мы вернемся праз 3 хвіліны. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
15:20. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. У Беларусі завершыліся маштабныя вайсковыя вучэнні. Відэа з вайсковых вучэнняў падрыхтавала выданне «Беларусь сегодня». На ім начальнік управлення верыфікацыі Дэпартамента міжнароднага военнага супрацоўніцтва Міністэрства обороны Андрей Царык заявіў, што на вайсковыя вучэнні былі запрошаны нават замежныя назіральнікі. Проводимое командно-штабное учение Вооруженных сил Республики Беларусь не подпадает под категорию наблюдаемого. В то же время с целью демонстрации своей открытости и транспарентности, а также формирования пояса добрососедства, Республика Беларусь пригласила для наблюдения за данным учением военных наблюдателей от соседних государств, в частности Латвии, Литвы, Украины. Заявіў прадстаўнік Міністэрства обороны Андрей Царык. У вучэннях на 6 палідугонах у розных рэгіёнах краіны з 6 до 12 верасня удзельнічалі амаль 7,5 тысяч вайскоўцаў, 260 адзінак бронетэхнікі, каля 30 самалётаў і верталётаў. Яны займаліся ліквідацыяй незаконных узброеных фармаванняў і дыверсійна-разведвальных групаў. Міністэрства аховы здароўя створыць сістэму ўнутранай бяспекі. Пра гэта ў эфіры тэлеканала СТБ заявіў міністр аховы здароўя Валерый Малашка. Паводле яго слоў, бяспекай будуць займацца вопытныя эканамісты-кантралёры. Сегодня мы должны вводить систему и внутренней безопасности. Это не столько милицейские функции, сколько в первую очередь опытные экономисты, которые будут контролировать средневзвешенные цены на ту технику, которая приобретается, лекарственные препараты, контролировать порядок проведения тех или иных процедур. Заявіў міністр аховы здароўя Валерый Малашка. Напярэдадні Александр Лукашенко заявіў, што за карупцыю ў медыцынскай сферы распачалі 95 крымінальных спраў. Заставайцеся з Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. У мяне ў гасцях генеральны дырэктар Тутбай Медыа Людмила Чекіна і медыа-эксперт Паўлюк Быкоўскі. Мы абмяркоўваем прапанаваны Міністэрствам інфармацыі метад ідэнтыфікацыі каментатараў на форумах праз смс-ку і на ваш нумар тэлефона. Спадарня Людмила, вось, скажем, ёсць пэўная колькасць людзей, якія ўжо даўно і грунтоўна сядзяць на форумах таго ж самага Тутбая і каментуюць усе там артыкулы ці яшчэ што-нибудь. Набывае моц гэтая пастанова, гэты метад, праз ідэнтыфікацыя праз нумар тэлефона. Абнуляецца ўсё. Я не змагу ўжо, вот я хоць да гэтага колькі гадоў пастаянна пісаў каментары на Тутбае, а зараз я уже не змагу нічога написать, пакуль не пройду гэтую идентификацию. Да, ну, исходя из того проекта нормативного акта, который нам предложен, однозначно будет предложено заключить новый договор, пользовательское соглашение, потому что в этом документе есть также требования к определенным условиям, и присоединением к этому договору будет именно прохождение идентификации. То есть те пользователи, которые уже давно и прочно сидят на форумах и как бы заключили уже то соглашение в той редакции, которая сейчас существует, наверное, без идентификации, ну, точнее, не наверное, а точно, продолжать это делать не смогут. Они должны сначала пройти идентификацию. Ну вот, что касается там ников, статусов, ники они, конечно, могут перенести, оставлено право не называть полное фамилия, имя, отчество публично. Что касается статусов, ну, наверное, администраторы форумов как-то продумают, как перенести статус, допустим, там, уже опытного пользователя и какие-то знаки отличия, если они существуют на информационном ресурсе. Паўлюк, а ці можна вот на сёння ўжо сказаць, колькі людзей з тых, хто любіць пакідаць каментары на розных форумах, там, пачынаючы ад сур'ёзнага Тутбая і заканчваючы там якога-нибудь аўтамабільных газет, там, ці таксама сур'ёзныя? Таксама сур'ёзныя, ну, добра, не суть важна, але ўсё ж таки, як вы лічыце, пасля таго, як гэты метад набудзе моц, будзе прыняты, колькі людзей адсыпяцца, скажуць, не трэба мне вот гэта вот усё, лепей я не буду нічога каментаваць, чым мне тут паліцца, здаваць все свае звесткі некуды там, каб яны захоўваліся, невядома дзе. Тут важным фактором будзе нават не сама па сабе смс-ка. Я тут згодны, што
гэта не асабліва стрымлівалі людзей, які, напрыклад, ідэнтыфікуюць сябе ў кавярнях, калі падключаюцца да Wi-Fi, хаця там ёсць і іншыя спосабы ідэнтыфікацыі, напрыклад, праз сацыяльныя сеткі. Тут хутчэй будзе важна, ці трэба запаўняць рэальна вялікую анкету, бо чалавеку даволі складана запаўняць вот такія шмат якія пункты. Гэта можа быць стрымліваючым фактарам для большасці. Ёсць людзі, каму трэба выказацца, яны натуральна запоўняць такую анкету, але колькі такіх людзей будзе сказаць даволі складана. Ну, вось Людміла ўжо казала пра пэўныя дадзеныя, якія ёсць на пэўных форумах. Мы не угадаем дакладную лічбу, але як ва ўсім інтэрнэце, як ва ўсіх сацыяльных сетках, вельмі маленькая частка людзей піша шмат пастоў і каментароў, а значная частка просто хацела бы з імі знаёміцца і там падтрымліваць ці не падтрымліваць. Таму вот я думаю, што вялікая частка людзей просто не будзе замарачвацца, запаўняць анкеты і будуць чытаць артыкулы, чытаць каментары да артыкулаў на форумах, праглядаць форумы, але не абавязкова будуць выказвацца. Гэта у нейкай ступені можа паўплываць у тым ліку на танальнасць выказванняў, на тое, што людзі могуць ці не могуць паставіць, не ведаю, лайк пад каментароў ці штосьці падобнае, бо мы не ведаем, як гэта будзе працаваць на практыцы. Верагодна, што ўсё ж такі пэўнае зніжэнне будзе. Спадарня Людміла, вот казалі пра тое, што каментатары, можа быць, сыдуць там у сацыяльныя сеткі, там ці на іншыя там пляцоўкі, там на расійскія якія-небудзь. Ну, гэта ж тыя людзі, якія, ну, просто каментуюць, як кажуць. Ці згубіць што-небудзь, скажем, вот Тутбай медыа ад таго, што ў яго стане менш каментатараў? Да, конечно, потеряет, потому что, по большому счету, во-первых, мы боимся даже не количественного оттока, а качественного изменения контента форумов, потому что те люди, которые на работе, они в любом случае пройдут идентификацию. Те люди, которые очень пассионарные, имеют какие-то там личные там акцентуации, которые заставляют их просто жить на форумах, они, скорее всего, тоже пройдут идентификацию. А люди, которые просто хотят оставить свое мнение, которое как раз-таки, несмотря на то, что таких людей может быть и меньше по процентному составу, но они ценны тем, что это мнение может быть интересным, объективным, где-то профессиональным, когда специалисты комментируют ту или иную тему. Как правило, для них это не работа и не жизнь, для них это индифферентно, там, оставят они этот комментарий или нет, и, скорее всего, они не будут рисковать, оставлять свои персональные данные и просто действительно уйдут либо в соцсети, в тот же Facebook. Поэтому контент форумов наверняка изменится явно не в лучшую сторону. Что касается посещаемости форумов, то люди, которые приходят просто почитать, они вроде бы даже и не должны, значит, проходить идентификацию, но видя, что контент форумов стал совсем неадекватным, они перестанут туда ходить. Естественно, это сказывается на монетизации, потому что любой популярный информационный ресурс, в том числе ресурс форумов, он монетизируется за счет рекламы, за счет рекламных сетей и так далее. Естественно, бизнес очень сильно потеряет на этом. Ну и я думаю, что все-таки потеряет информационное пространство белорусское в целом, потому что, конечно же, значительный поток тех людей, кто пишет, и за ними поток тех людей, которые читают, переместится в российский сегмент и в социальные сети. Важный цікавы нюанс. Все ж таки и финансово это ударить по незалежным интернет-ресурсам. Это совершенно однозначно. Это ударит финансово, монетизация явно снизится, посещаемость совершенно предсказуемо снизится, плюс меры по введению этой идентификации. Кто-то должен дорабатывать программное обеспечение, кто-то должен все это администрировать. Нужно будет хранить большой объем данных, причем непонятно, значит, насколько он будет большим, и достаточно длительные сроки хранения, даже и неограниченные, где-то ограниченные действием пользовательского соглашения, которое, в общем-то, бессрочное. То есть все это, естественно, финансово достаточно болезненно. Мне вот цікавы сапраўды момант, які закрануў Паўлюк вот с нумарамі, з сімкамі, калі я, скажем, памяняў. Ці прапісана, што ў такім выпадку павінен рабіць адміністратар сайта? Вот вам далі, я даў свой нумар тэлефона, які ў мяне на зараз.
да прыкладу, праз паўгады я змяніў аператара, у мяне іншы нумар. Я павінен вам даваць свой новы нумар? Ці вы павінны гэта неяк адсачыць? Ці вам потом эту претензию выставить? В текущей редакции не предусмотрена такая ситуация. То есть пользователь идентифицируется один раз, и по большому счету обязательства владельца интернет-сайта на этом закончены. То, что он привязал пользователя к определенному аккаунту, к определенному номеру телефона, и он, по крайней мере, если ему стало известно каким-то образом, что данные не актуальны, да, он может принять какие-то меры, потребовать актуализации или забанить пользователя, но обязанность такая на него не возлагается. То есть он не обязан требовать актуализации данных в случае, если они меняются. С другой стороны, мы прекрасно понимаем, что на практике достаточно, наверное, легко, даже если человек поменял номер, отследить, кому принадлежал номер на тот момент, когда он регистрировался, потому что там и время будет регистрации, есть база данных мобильных операторов, то есть большой проблемы для контролирующих органов это не составит. Ну, тут может быть іншая праблема менавіта для редакцыі, для гаспадароў сайтаў, з тым, што зноў з'явіцца гэты нумар на свабодным рынку, і з гэтым нумарам можа рэгістравацца хтосьці яшчэ, і ў базе дадзеных будзе некалькі чалавек з адным нумаром телефона, і незразумела, што з гэтым рабіць. Я согласна, да, и тут у разных форумов разные правила, некоторые форумы запрещают создавать клоны, и у человека, который приобрел тот же номер, действительно могут возникнуть проблемы с регистрацией, если правила форумов не предусматривают. Паўлюк, вы рассказали историю про то, что на вас зарегистровано некалькі симок. Нехта симки зарегистраванай на вас, але не вы, пакінуў, ну скажем, не вельмі добрый комментар недзе там на форуме, а караць прыйдуць вас? Ну, натуральна, правда, я не магу уявіць сітуацыю, якім чынам адбылася бы вот такая, хтосьці бы пакінуў такі каментар, але дапустим, што гэта магчыма, бо ну, калі браць чорную частку інтэрнэту, то там абмяркоўваюцца, у том ліку, як можна кланіраваць сімкі, красці нумар телефона, ну, шмат што ёсць. У Беларусі, наколькі я ведаю, гэта не вельмі распаўсюджана, таму давайте не будзем пра гэты бок справы так асабліва казаць, каб не прапагандаваць такія магчымасці. Як вы лічыце? Калі вот мы уже абмяркоўваем, што ў прынцыпе у шмат у якіх цывілізаваных краінах такі метад не прымаецца, не робіцца так, навошта гэта вот прапаноўваць гэтым нашим уладам такі метад? Што яны хочуць гэтым добиться? Вот вы, как юрист, можете зразуметь это? Я могу только предполагать, потому что я согласна со сказанным, что, в общем-то, и не было большой проблемы идентифицировать пользователя до этого, и судебная практика, которая есть, вот, в том числе в истории нашей компании, когда пользователи даже друг другу предъявляют иски за высказывание на форумах, никогда не было проблемой идентифицировать пользователя, обидевшего другого пользователя. То есть, наверное, мне кажется, что чиновники преследуют карьерные интересы, мы предпринимаем меры, мы обеспечиваем порядок, неважно, что этот порядок стоит достаточно больших, наверное, каких-то негативных последствий, да, которые пока слабо предсказуемы, но можно предположить, что они будут, в том числе с точки зрения развития информационного сегмента белорусского и карт-бланша российскому, русскоязычному какому-то сегменту на нашей территории. Но да, мы сделали это, мы сделали то, мы приняли новую редакцию закона о СМИ, вас раздражают форумы, пожалуйста, вот мы приняли положение о порядке идентификации на форумах. То есть меры приняты, привели ли они к какому-то результату, и стало ли лучше решать те проблемы, которые стоят перед теми же контролирующими органами, наверное, это уже вторично. Главное, мы молодцы. Паўлюк, ваше меркаванне? Ну, я уже выказывался, что это не эффективно, то бок это не павялічвае реальныя магчымасці для ідэнтыфікацыі. Акрамя таго, я, калі глядзець з пункту гледжання нанесці шкоду, магу прыдумаць, якім чынам атрымаць сімку замежную ці сімку нейкіх аператараў, якія прапануюць турыстычны доступ падчас Global SIM і ему падобныя, которые можна замаўляць нават праз інтэрнэт, не показываючы свайго пашпарта, только показываючы пашпартныя дадзеныя, то бок я магу легендзіраваць нешта і выдумываць пра сябе нешта. І такім чынам ўсё роўна я магу
уцякаць ад ідэнтыфікацыі. Гэта все магчыма і пры такой сістэме, якая ёсць зараз. Ўсё роўна мяне будуць шукаць па іншых дадзеных, якія ёсць у правайдера, там MAC-адрес, IP-адрес і так далей, і мяне ўсё роўна будуць знаходзіць. Я не кажу, што так будзе рабіць большасць, я не кажу, што людзі реально памяняюць свае паводзіны і для праваахоўных органаў стане горш, але не стане лепш. Таму хутчэй за ўсё гэта все ж таки кар'ерныя гульні, нейкія адміністрацыйныя павышэнне адміністрацыйнай вагі тых або іншых асобаў, якія нешта прыдумалі, яны даказваюць, што яны патрэбныя, яны паказваюць свае перавагі, але я не бачу гэтых рэальных перавагаў у тым, што яны прапанавалі. Пытанне да вас абодвух, але папрашу Паўлюка першага адказаць. Учора заснавальнік Тутбая Юрый Зісер, пра якога я ўжо казаў учора, мне сказаў, што на яго думку увогуле ўся вот гэтая метода такой ідэнтыфікацыі, яна скіравана супраць Тутбая. Вот каб вот неяк яго абмежаваць, яго прыціснуць і гэтак далей. Я разумею, што яго дзіця, яму так баліць перш за ўсё за Тутбай, але як вы лічыце, вот можа гэта быць сапраўды вот такая помста менавіта Тутбаю, бо менавіта там даволі часта, можа быць, крытыкуюць чыноўнікаў. Я не думаю, што гэта 100% так, але гэта адзін, калі казаць пра Talks.by, гэта адзін з самых буйных форумаў у Беларусі, таму натуральна ён знаходіцца ў фокусе ўвагі і асноўнае закране менавіта яго. Але ёсць і іншыя форумы, натуральна, таксама. Господарыня Людмила, ваше меркование? Ну, я не помню, чтобы Юрий Анатольевич говорил именно так. Нет, конечно, не против исключительно Тутбая. Я думаю, что в целом против любых независимых сайтов, где производится обсуждение в Беларуси. То есть, по большому счету, это бьет по всем и по всему сегменту. На завершение. Як вы лічыце, ўсё ж таки вот улады нібыта кажуць пра тое, што у нас жа тут лібералізацыя, мы тут вот і законы, каб аблегчыць жыццё і інтэрнэт-рэсурсам і журналістам прымаем, і гэтыя метады таксама там на інфармацыйную і нацыянальную бяспеку скіраваныя. Тым не менш, вот усе сапраўдныя эксперты, журналісты, усе разумеюць, што это, як правильно сказала гаспадарыня Людмила, драконаўскія і законы, і пастановы і гэтак далей. Як это можа адгукнуцца ўладам? Вот як это могуць успрыняць партнёры за мяжой, палітыкі, міжнародная федэрацыя журналістаў? Вот я прыгадаў гісторыю конца 90-х, пачатку 2000-х. Часопіс «Пісівол Беларусь» у першакрасавецкім нумары пажартаваў, што у Беларусі электронную пошту трэба будзе рэгістраваць участкового міліцыянера. Гэта трапіла. Часопіс распаўсюджваецца не толькі адзін дзень, это месяцы распаўсюджваецца. Это трапіла ва ўсе справаздачы праваабаронцаў, і я 10 год пасля таго сустракаўся з людзьмі за мяжой, якія запытваліся, а як это працуе, бо ім было это вельмі цікава. Я да таго, што все рэчы, якія б'юць па іміджу, і калі прапановваюць вот такія вот дзіўныя рэчы, якія абмяжоўваюць свабоду слова, яны уплываюць на імідж краіны, і гэта немагчыма вельмі хутка адкруціць назад, нават калі гэта было проста першакрасавецкі жарт. Ваша парада на завершэнне распрацоўшчыкам этой пастановы? Ну, прежде всего, мне хотелось бы, чтобы они устранили внутренние противоречия, которые есть сейчас в этом документе. Хотя времени у нас немного, но мы все-таки постараемся подготовить свои предложения и пошлем, потому что любой нормативный акт, какой бы там сложный, неприятный он не был, прежде всего он должен быть выполним. Пока я думаю, что могут возникнуть большие сложности с практическим применением. Ну и хотелось бы пожелать, все-таки отследив правоприменительную практику и последствия через год или через два, наверное, подумать, сработало ли это на пользу белорусскому сегменту или все-таки во вред. Если это сработает во вред, то признать свои ошибки и откорректировать, да, как-то это законодательство. Дякую вялікі. Сёння ў студыі у мяне была Людмила Чекіна, генеральны дырэктар Тутбай Медыа, медыа-эксперт Паўлюк Быкоўскі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Для вас працаваў Зміцер Лукашук. А 16-й гадзіне у нас у гасцях адзін з выратавальнікаў Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, які прабег мінскі паўмарафон у поўнай амуніцыі, а гэта 20 кілаграм. Дзякуй, слухайце Еўрарадыё.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.